Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габрукович. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Час выбраў нас. Мінскі абласны форум маладых спецыялістаў на працягу 3 дзён праходзіў у нашым горадзе. Дзень незалежнасці. 3 ліпеня жыхароў і гасцей горада чакае насычаная культурная праграма. 2 ліпеня спецыялісты ўсіх натарыяльных кантор і бюро, якія размешчаны на тэрыторыі Беларусі, пракансультируюць грамадзян бясплатна. Час выбраў нас. Мінскі абласны форум маладых спецыялістаў на працягу 3 дзён праходзіў у нашым горадзе. Пра найбольш яркія моманты свята ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Спартыўныя спаборніцтвы – адно з традыцыйных мерапрыемстваў форуму. Баскетбол і плаванне, спартыўная эстафета, шашкі і гарадкі, скачкі ў даўжыню. Удзельнікі маглі прадэманстраваць свае спрыт і навыкі ў розных відах, нават у самых нязвыклых для балельшчыкаў, як, напрыклад, прастэнбол. Я занимаюсь волейболом вообще в своем районе и выступаю за него, то есть каждый год на области, на республике, как получается. И скажу так, для разнообразия это очень интересный вид спорта, попробовать себя, именно синхронность работы с человеком, с твоим партнером, с которым ты держишь простынь. В целом интересно. Попробовать, для себя это интересно. Сколько? 3 игры. Мы выиграли 3 игры, успели сыграть с Жодина, успели сыграть только что с Вилейкой. Интересно, дух соперничества есть, поэтому продолжаем стремиться к победе, надеюсь, выиграем. А пасля спаборніцтваў, дарэчы, многія заставаліся на пляцоўках, каб пазаймацца для сябе на тым жа гарадошным стадыёне. Спартсмены рыхтавалі і візітку для сваіх каманд з элементамі флэшмобаў і дэвізамі. Для моладзі з творчымі задаткамі таксама знайшоўся занятак. Яны афармлялі сцен газеты на спартыўную тэматыку. Нам нужно было придумать название команды, его девиз. Соответственно, на этом плакате мы представляем для того, чтобы получить дополнительные баллы. Мы это используем для того, чтобы потом в дальнейшем, возможно, получить какое-то призовое место. Калі да абеду другі дзень форуму праходзіў пад знакам спорту, то пад вечар удзельнікам прыйшлося падключаць яшчэ і інтэлект для праходжання 2 квестаў. На арт-моласферы юнакі і дзяўчаты развучвалі экспромтам танец, пісалі пісьмо ветэрану, угадвалі мелодыі беларускіх песень і кампазіцый, капітаны перапраўлялі свае каманды ў бяспечнае месца ў спортзале падчас вясёлай эстафеты. І за кожнае выкананае заданне налічваліся балы. Сёння удзельнікі нашага квесту на нашым беларускім падворку будуць выконваць некалькі заданняў. Першае, яны павінны будуць аб'яднаць назву свята беларускага з карцінкай, якая датычыцца гэтага свята. Другое заданне ў іх будзе ў нашым чароўным куфэрку знайсці загадкі. Вось яны ў нас будуць такія. За кожную адгаданую загадку я буду даваць ім рамонак, на ім будзе літара, і калі яны сабяруць усе рамонкі, яны адгадаюць слова там, дзе знаходзіцца их подсказка. Очень много позитивных эмоций. Все очень, в принципе, замечательно. Конкурсы пока хорошие. Большая заминка, наверное, у нас была на танцах. А на пляцоўцы перад лядовым палацам удзельнікі форуму праходзілі 8 станцый, заданні на якіх прапаноўвалі і ацэньвалі адказы актывісты БРСМ. Пытанні па гісторыі Беларусі тычыліся развіцця маладзёжнага і спартыўнага руху краіны, матэрыяльнай і нематэрыяльнай культуры. Прыйшлося падумаць і над перакладам слоў з рускай мовы на родную, якія не так часта ўжываюцца ў паўсядзённым жыцці. Узгадвалі маладыя спецыялісты і славутых людзей Беларусі. Вопросы были очень интересные, местами было сложно, немного вспомнили белорусский язык. Повезло, что в нашей компании есть учителя младших классов и в целом педагогический состав. Мы сплотились благодаря этому. Нам понравилось побольше бы таких конкурсов, потому что приятный город молодечно классно нас встретил, приятно проводим время. Сначала утром был спорт, сейчас немного интеллектуально нагрузились. Будет дискотека, надеемся, что мы войдем в чемпионский состав, хотя бы топ-3, но чемпионами, конечно, хотелось бы стать. Алла Маркелова, Дмитрий Пятёнок, МКТБ. Абедзве раніцы для ўсіх удзельнікаў форуму пачыналіся з зарадкі. Юнацтва на тое яно і юнацтва, каб усюды паспяваць і не стамляцца. Вечарамі дыскатэкі, раніцай размінка на тэнісных кортах лядовага палаца. Юнакі і дзяўчаты пад музыку паўтаралі нескладанае фізічнае практыкаванне, а потым здзівіліся, што комплекс вывучаных рухаў ператварыўся ў дынамічны танец флэшмоб.
Я считаю, что зарядка очень важна для нынешней молодежи. Необходимо пропагандировать здоровый образ жизни и занятия спортом. Для нашего будущего поколения это действительно очень важно. Поэтому я желаю нашим молодым специалистам ввести в привычку делать утреннюю зарядку всегда, заниматься спортом и, конечно, активно вести свой образ жизни. Затым каманды выстроіліся ля палаца культуры маладзечна. Якраз у нядзелю 29 чэрвеня у краіне адзначаўся Дзень моладзі і студэнцтва, з чым усіх і павіншавала намеснік старшыні райвыканкама Алеся Лукоўская. А яшчэ адзначыла, што 2025 год добраўпарадкавання і ў кожнага з юнакоў і дзяўчат ёсць магчымасць запісаць на свой рахунак добрую справу. Вы наше будущее, вы потенциал, вы те, кому строить наше суверенное государство. Тем, кому продвигать те идеи, которые вы здесь, опять же, я надеюсь, вместе нашли, выработали. И те цели, которые стоят перед всеми нами. А это мирная страна, процветающее государство, развитие экономики, образования и так далее. Вы все с разных сфер. Я надеюсь, вы это услышали. Літаральна праз паўгадзіны каля палаца культуры з боку цэнтральнай плошчы з'явіліся алеі з вечназялёных туй. Сотня дрэўцаў будзе ўпрыгожваць гарадскі ландшафт і з часам саджанцы прыдадуць арыгінальны каларыт цэнтру маладзечна. Мне очень приятно участвовать сегодня в акции в День молодежи. Хочется оставить частичку нашего труда, и чтобы территория Дворца культуры стала еще красивее. Урачыстае закрыццё абласнога форуму гэта і падвядзенне вынікаў спартыўных турніраў і пажаданне бачыцца часцей, таму што жывых чалавечых зносін сацыяльныя сеткі не заменяць ніколі. Спартыўна-культурнае мерапрыемства «Час выбраў нас» стала вялікай дыялогавай пляцоўкай, дзе кожны мог паказаць свае здольнасці, выказаць прапановы і думкі па розных накірунках дзейнасці і быць пачутым. Сегодня в Минской области проводятся сотни мероприятий, которые способствуют сплачиванию нашей молодежи, единению. Все делается для того, чтобы не прервалась та связь поколений между отцами и детьми и внуками. Мы стараемся все передать нашей молодежи, чтобы она нашу прекрасную страну пронесла и дальше по жизни, сделала ее еще более краше, более процветающей, более приспособленной для жизни человека. Все то, чему учит глава государства. Дыпломы за ўдзел у форуме атрымалі ўсе каманды. Арганізатары ўручылі медалі, граматы і прызы лепшым спартсменам. У агульнакамандным заліку перамаглі барысаўчане. На другім і трэцім месцах маладыя спецыялісты з Пухавіцкага і Салігорскага раёнаў. Неожиданно, наверное, всегда, конечно, при таких соревнованиях. Но мы шли за победой в первую очередь. Мы, когда приступали на старт, мы знали, что мы выиграем. И мы выиграли! Але акрамя дыпломаў і сертыфікатаў, кожны з удзельнікаў забраў з сабой новыя веды, цікавыя знаёмствы і шмат пазітыўных эмоцый. Наш горад у другі раз прымаў абласны форум моладзі, і праграма была складзена так, што нікому сумаваць не прыйшлося. Впервые играла в городки, вообще никогда в жизни не сталкивалась с таким видом спорта. Впервые держала биту, даже на самом деле не знала, что такая есть игра и вид спорта. И даже не ожидала, что будет первое место. Работаю врачом-неврологом в Дружницкой поликлинике Марьиногорской ЦРБ. И буду в будущем рекомендовать пациентам тоже играть в городки, потому что хорошо, полезно для здоровья и тоже хорошие эмоции доставляет пациентам. Я попала на секцию инициативы, решения, гранты, где очень подробно все рассказывали, как, в принципе, создать какой-то проект и получить какую-то денежную сумму для того, чтобы что-то открыть. Эти знания, конечно, пригодятся в дальнейшем, так как молодежь на сегодняшний день является достаточно инициативная, и именно у молодежи огромное количество идей для того, чтобы как-то улучшить город, либо тот населенный пункт, где они находятся. Я работаю в сфере культуры, и я нашла, скажем так, своих коллег, и я думаю, что мы еще сможем встретиться на каком-нибудь мероприятии и также пообщаться, что-то узнать, передавать знания, опыт. Если еще раз какое-нибудь такое подобное мероприятие будет проходить, я с радостью поучаствую, потому что все было очень круто, дружеская атмосфера, никаких конфликтов, и все очень здорово было.
3 ліпеня уся краіна адзначае Дзень незалежнасці. У маладзечні мерапрыемствы пачнуцца ў 10 гадзін з мітынга каля абеліска воінам-вызваліцелям. Затым з 12 до 16 гадзін дарослыя і дзеці могуць пабываць на самых розных лакацыях у парку Перамогі. З 16 пачнецца танцавальная праграма. Вечар у амфітэатры разам з канцэртнай праграмай прысвячаецца роднаму гораду. І фінальным акордам святкавання Дня незалежнасці стане удзел маладзечанцаў у рэспубліканскай акцыі «Спяваем гімн разам». Паколькі чырвоная дата календара выпадае на чацвер, то беларусаў чакаюць і вялікія выхадныя. Рабочы дзень пятніцы 4 ліпеня перанесены на наступны тыдзень на суботу 12. Так што беларусы могуць будаваць і ажыццяўляць планы на гэтыя дні, папярэдне азнаёміўшыся з прагнозамі сіноптыкаў. 2 ліпеня спецыялісты ўсіх натарыяльных кантор і бюро, якія размешчаны на тэрыторыі Беларусі, пракансультируюць грамадзян бясплатна. Акцыя прымеркавана да Дня незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Падобныя дабрачынныя мерапрыемствы натарыусы праводзяць перыядычна, і яны прымеркаваны да дзяржаўных святаў і памятных дат. Дзякуючы правядзенню такіх акцый, жыхары Беларусі больш даведваюцца пра свае правы і павышаюць прававую культуру. На календары сярэдзіна лета, і ў гэтым месяцы беларусаў чакае шэраг новых змяненняў і падзей. Суб'екты гаспадарання з 1 ліпеня павінны выкарыстоўваць новае касавае абсталяванне. Многія выплаты сацыяльнага характару будуць ажыццяўляцца праз базавыя рахункі. Мнагадзетныя сем'і могуць прыносіць пакеты дакументаў для налічэння дапамогі школьнікам да пачатку новага навучальнага года. 1 ліпеня абітурыенты пачнуць атрымліваць сертыфікаты з набранымі баламі на цэнтралізаваным тэсціраванні. А з 12 вышэйшыя навучальныя установы распачнуць прыёмную кампанію для патэнцыяльных студэнтаў на бюджэтныя і платныя аддзяленні. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.